Доброй раніцы, сябры! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім! Сёння мы з самай раніцы гуляем у одну цікавую гульню. Камусьці на лоб вешаюць паперку з малюнкам. Вось як у Лесіка. І мне трэба задаць 5 пытанняў, каб адгадаць, што ж там намалявана. Але пытанні павінны быць такія, каб можна было адказваць толькі так ці не. Напрыклад, гэта жывёла? Ці яна жыве ў нашых лясах? Зараз чарга Лесіка адгадваць, хто ў яго намаляваны. Але ж зараз зарадка пачнецца. Можа, прапусцім яе, пагуляем? Не, прапускаць нельга. Мы лепей пасля пагуляем. І гледачам жа цікава даведацца, ці адгадае Лесік, каго мы яму загадалі. Ну, добра. Толькі ты, Лесік, асцярожна займайся, каб паперку не згубіць. Добра, буду старацца. Пабеглі на зарадку. Пабеглі. Доброй раніцы, сябры! Сёння мы вас запрашаем на экскурсію. Толькі яна будзе не звычайная, а танцавальная. Мы пачынаем! Глядзіце наперад, вы бачыце сапраўдны замак. Калісьці тут ладзілі сапраўдныя балі. А вось перад намі гора высокая, пад ёй любяць збірацца вясёлыя гномы. Пакажам іх танец. Будьце уважлівы, побач растуць чароўныя кветкі. У адной хаваецца дзюймовачка. З другога бока дуб-велікан. У ім сядзіць мудрая сава. Цяпер паглядзім, які танец у нас атрымаўся.
сустрэчы! Раз, два, три, чотири, раз, два. Усё, зарадзіліся. Лесік, ты не згубіў свой малюнак? Не, ось ён, на месцы. Тады давайте гуляць. Так, Лесік, адгадвай, хто ў табе намаляваны? Так, у мяне ёсць усяго 5 пытанняў. Ага. Першае. Гэта жывёла. Так. Другое. Яна жыве ў нашых лясах. Не, О, у спякотных краінах. Так, гэта ўжо трэцяе пытанне. Засталося 2. У гэтай жывёлы ёсць капыты. Не. і апошняе пытанне. А яна ўмее лазіць па дрэвах. Так. Ну хто гэта Лесік? Нізавошта не здагадаецца. Здагадаюся. Гэта мапа! Ого! Угадаў! Вядома, Лесік у нас вельмі разумны. І я так магу. Цяпер моя чарга. Мацуйце мне малюнак. Добра, добра, Касечка, толькі спачатку мультик паглядзім. Ну што, мультик скончыўся, можна гуляць далей. Тады ўгадвай, што ў цябе намалявана. Памятаеш, усяго 5 пытанняў. Першае. Гэта жывёла? Не, Птушка? не. Што ж гэта? Дрэва! Так, Ура! Адгадвай далей. засталося толькі 2 пытанні. Будь уважлівай, Кася. Добра. Што ж гэта за дрэва? Ну. Яно з лісцем? Не. А, з іголкамі. Так, Можа, гэта ялка? правильно, угадала. Ура! Я малайчына! Цудоўна справілася. Я вельмі люблю елкі. Адразу Новы год узгадваецца. А ён ужо не за гарамі. Хутка пачнём елачку упрыгожваць. Падарункі, гірлянды, салюты, бенгальскія агні. Як усё гэта прыгожа. Прыгожа. Але пра небяспеку падчас навагодніх святаў забываць нельга. Ты што, Лесік? Пра якую небяспеку? Гэта ж Новы год. А вось пра якую. Юля, смотри, что у меня есть. Ух ты, бенгальские огни! К Новому году? Да, давай зажжем их. Проверим, как горят. Жень, ты что? Нельзя! Опасно! А мы осторожны, никто и не узнает. Ну ладно, давай. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте. Доброе утро. Женя, Юля, а что это вы у себя за спиной прячете? Ничего особенного, просто бенгальские огни. Но мы еще не успели их зажечь. Значит, я вовремя. Ну что, разве вы не знаете, что бенгальские огни без взрослых детям зажигать ни в коем случае нельзя? Знаю, но это же просто бенгальские огни, они ведь не опасны. Женя, ты действительно так считаешь? Значит, нам есть о чем поговорить. Давайте с вами присядем, ребята. Ну а пока отдайте мне, пожалуйста, на время бенгальские огни и спички, Женя. Так вот, в чем же опасность бенгальских огней? И почему детям нельзя одним их зажигать? Вот, ребята, скажите мне, что же нужно делать с бенгальскими огнями, чтобы они заискрились красивыми искорками, которые так нравятся ребятам? Что нужно сделать? Их надо зажечь. Правильно, Женечка, зажечь. Чем? Спичками. А вы же знаете, что огонь нельзя зажигать без взрослых, ведь это очень опасно. И вы знаете, к чему может привести неправильное обращение с огнем? Знаем. Так что же может произойти при неправильном обращении с огнем? Пожар. Пожар, правильно, Женечка, пожар, может произойти пожар. Ну как же праздновать Новый год без бенгальских огней? Это же будет не Новый год. Конечно, Юленька, бенгальские огни обязательно нужны на Новый год. Это же так красиво. Только использовать их нужно в
в присутствии взрослых и под их контролем. Да, ребята, скоро Новый год, прекрасный праздник. И, конечно же, всем кажется, что в этот волшебный день ничего не случится. Ребят, вам тоже так кажется? Ну да, это же Новый год, случается все только самое хорошее. Дед Мороз и Снегурочка приносят подарки. Зажигают салюты, фейерверки. Да, Женя, салюты и фейерверки. Именно в них кроется главная опасность. Знаете ли вы, ребята, что салюты и фейерверки изготавливаются из взрывоопасных веществ? И если вдруг неправильно их использовать, они могут причинить очень большой вред как детям, так и взрослым. Поэтому фейерверки, салюты должны использовать только специалисты, взрослые люди. Вот давайте сейчас с вами посмотрим мультфильм как раз на эту тему. Давайте? Давайте. Чтобы праздник новогодний не забылся никогда, раздобудьте чем побольше фейерверков и петард. Подождите все их сразу, взрослых выставив за дверь. И от взрыва постарайтесь далеко не убегать. Вот тогда к вам на праздник явится, забыв про ужин, вся пожарная бригада с командиром во главе. А еще немного позже можно на больничной койке долго праздник вспоминать. Помни ночью, помни днем, что нельзя шутить с огнем. Праздник будет высший класс, если праздновать без нас. Ну что, понравилось, ребята? Вам все понятно? И с фейерверками, и с салютами надо быть аккуратным. Мы будем очень осторожными. Спасибо вам, Татьяна. Не за что, друзья. Хороших вам и безопасных новогодних праздников и школьных каникул. Вось так, Касечка. З фейерверкамі трэба быць вельмі асцярожнымі. Цяпер зразумела, чаму. Будем уважлівымі, Лесік. Так, і без дарослых ніякіх салютаў. Добра. І ўсё ж хутчэй бы Новы год. О, буду сядзець і чакаць яго. Тик-так, тик-так. Хвілінкі бягуць, святы нам нясуць. Кася, ты што, збіраешся так і да Новага года сядзець? Ага. Тик-так, тик-так. Можа, тады ён хутчэй прыйдзе. Наўрад ці. Так час яшчэ даўжэй цягнуцца будзе. А што ж рабіць? Жыць, весяліцца, займацца цікавымі справамі, размаўляць з сябрамі. О, чуеш? Нас нехта выклікае на сувязь. Ага, подключаемся. Прывітанне. Прывітанне, мы цябе слухаем. Доброй раницы. Меня зовут Паша Гурло, мне 6 годов. Откажите, коли ласка, на мое питание. Чаму годинник тикае? І мне гэта заўсёды было цікава. Чаму ён усё тик-так да тик-так? Зараз даведаемся. Слухайте адказ. Першы механічны гадзіннік прыдумалі 500 гадоў таму. Ого, даўно. А да гэтага гадзіннікаў зусім не было. Такіх, да якіх мы прывыклі, не. Раней былі сонечныя гадзіннікі. Затым з'явіліся вадзяныя, пясочныя. І толькі потым прыдумалі падобныя да нашых гадзіннікі. Але тады яны былі з маятнікамі. А гэта што такое? Гэта нібы такая гіра, якая вагалася управа-ўлева і рухала стрэлкі. Маятнік праз некаторы час спыняўся сам сабой, і гадзіннікавы механізм трэба было зноў заводзіць ключом. Такія гадзіннікі ў кішэню не пакладзеш і на руку не надзенеш. Так, гадзіннікі сталі меншымі і зручнейшымі пазней, калі маятнік замянілі з пружынай, што хавалася ўнутры. І яны сталі амаль такімі, як нашы. І ўсё ж, што там у гадзінніку цікае? Зараз растлумачу. Гадзіннікавы механізм складаецца з некалькіх зубчастых колаў. Спружына раскручваецца і прымушае іх рухацца. Пры гэтым колы шчэпліваюцца зубчыкамі, але рухаюцца не плаўна, а нібы рыўкамі.
і зубчики стукаються один об один. А ми чуємо тік-так, тік-так. Вось у чым сакрэт, у зубчиках. Але сучасныя гадзіннікі з лічбамі зусім не цікаюць. Чаму? Бо яны электронныя і працуюць без гадзіннікавага механізму. Цікава. А якімі будуць гадзіннікі у будучым? Навука не стаіць на месцы. Пажывем, убачым. Оказывается, в нашем гадзінніку внутри усё так цікава. Лесик, давай откроем его и зазернем, что Ой, Кася, не трэба, зламаем. Да мы осторожненько открыем, поглядим и одразу закрыем. Не, Кася, застанемся без гадзінніка. Гэта можа рабіць толькі спецыяліст. Але ж мне так хочется доведаться. А пра тое, як рыхтуюцца да сустрэчы Новага года ў іншых краінах свету, даведацца не хочаш, а? Вядома, хочу. Тады прапаную сёння адправіцца ў самую паўночную краіну Еўропы. Адгадай, якую? Ну, Лесик, не тягни, сам скажи. У Ісландыю. Там амаль заўсёды снег ляжыць. Нібы Новы год, круглый год. Глядзім хутчэй. Вось гэта краіна. Так, усе запомнілі яе назву. Ісландыя. Самая паўночная краіна Еўропы. Але, па праўдзе, я б не хацела там жыць. Ні табе цёплага лета і купання ў рэках і азёрах. Сапраўды, у Ісландыі такія халодныя рэкі, нават не зойдзеш. Добра, што мы не там, а тут нарадзіліся. Цалкам з табою згодны. Я згодны. У гостях добра, а дома лепей. І ў мяне нават ёсць доказ гэтаму. Які? Наш відэаальбом сябровак-вандровак. І праўда, дзе мы толькі не падарожнічалі. Увесь родны край абышлі, дзякуючы табе, Ясік. А давайте зараз узгадаем одну такую мясціну, дзе мы ўжо былі. Давайте. Добра прайсціся знаёмымі сцежкамі яшчэ раз. Падарожжа ў часе? Здорово! Ясік, не марудзь, запускай хутчэй вандроўку. Запускаю! Жыло-было маленькая мышанятка. Яно было вельмі цікавым і хацела ўбачыць увесь свет. Мама-мышка яго засцерагала: сядзі лепей дома, там столькі драпежнікаў, і куніца чакае маленькая мышанятка, і рысь, і лісіца. Але малому так хацелася выбрацца з норкі. Аднойчы ён так і зрабіў. І убачыў яго белы свет. Які ж ён быў прыгожы. Раптам пачуліся крокі. Хто гэта? Няўжо небяспечнасць, пра якую казала мама? І сапраўды, ён убачыў вялікага, шэрага, з вострымі зубамі ваўка! Мышаня адразу яго пазнала, бо бачыла на карцінках у кніжцы, якую яму мама чытала. Ой, зараз ён мяне з'есць. Але вялікі, шэры, зубасты воўк не збіраўся есці мышаня. «Прывітанне!» – сказаў ён, «давай гуляць!» Мышаня крыху супакоілася. «Ну што, у даганялкі! Ты ўцякай, а я даганю!» «Добра!» – згадзіўся малы. І яны пачалі гуляць. Спачатку даганялкі, потым у хованкі. Ну і весела ім было разам. Але надышоў час абодвум вяртацца па дамах. «Сустрэнемся заўтра?» – спытала мышаня. «Абавязкова! У гэты ж час на гэтым жа месцы!» – адказаў воўк і пабег да хаты. Які цікавы быў дзень! Думала мышаня, седзячы ля ўваходу ў сваю норку. Белы свет зусім не страшны, а цудоўны. Пайду хутчэй раскажу маме.
запомнили эту вандроўку? Ага, цікавая. Добра, Ясік, што ты усе іх захаваў. Можна ўсю зіму гартаць твой відэаальбом і ўзгадваць розныя поры году. И до новых подорожаў рыхтавацца. Як пацяплее, адразу адправімся, добра? Абавязкова. А зараз час развітвацца. Сябры, добрага вам дня! Вясёлых прыгод. І новых цікавых адкрыццяў. Хутка сустрэнемся. З самага ранку у нашым Добра ранку! До побачення!